Стокгольм без дождя, як Беларусь без бульбы. Кароткая справаздача па выніках працы ў Рыксдагу ў парламенце Швецыі. Па выніках сустрэчы з віцэ-спікеркай Рыксдага і дэпутатамі прадстаўнікамі групы за дэмакратычную Беларусь. Першае, што мы абмяркоўвалі: рыхтуй сані улетку, выбары ў шведскі парламент увосень, але кампанія ўжо пачалася, вось за маёй спіной там ужо першыя агітатары, і таму мы ўжо абмяркоўваем зараз, каб група за дэмакратычную Беларусь працягвала сваю працу ў Рыксдагу. Яна сапраўды адна з найбольш актыўнейшых. Па-другое, зараз менавіта шведская дэлегацыя ў парламенцкай асамблеі АБСЕ з'яўляецца такім рухавіком стварэння групы за дэмакратычную Беларусь у парламенцкай асамблеі. Абмяркоўвалі пытанні ў звязку з сесіяй, якая адбудзецца ў Гаазе, і маем аптымізм, што такая група будзе створана. Трэцяе, зараз тут абмяркоўваецца тое, што шведская арганізацыя СІЛК, блізкая да мясцовых лібералаў, прызнана беларускай неўладамі экстрэмісткай. Ну, а якая рэфлексія? Рэфлексія такая, што ўсе шведскія партыі салідарызуюцца з СІЛКам і гатовы яшчэ больш працаваць па Беларусі. Ну і яшчэ адзін пункт – гэта альянс дэпутацкіх групаў за дэмакратычную Беларусь. Сустрэча чарговая будзе у Лондоне, і мы вельмі зацікаўлены, каб прыехалі прадстаўнікі шведскага парламента і падзяліліся досведам працы па беларускаму кейсу. Ну і самае апошняе, у нас была тут сустрэча з беларускай дыаспорай, ёсць пэўныя праблемы, пытанні і шэраг гэтых пытанняў, якія былі закранутыя на сустрэчы з дыаспорай па інтэграцыі беларусаў у Швецыі, абмяркоўваліся падчас сустрэч у парламенце.